І цяпер мы скажам больш крыху пра Бону Сфорцу. Вот гэта прыжыццёвы партрэт, зроблены славутым мастаком Лукасам Кранахам малодшым. Вось, яна нарадзілася ў горадзе Віджывано, это недалёка ад Мілана. Мне вот у мінулым годзе пашчасціла, калі я там сустракаўся з беларусамі Італіі, пашчасціла быць у гэтым гарадку. Калі трапіць у Мілан, абавязкова туды з'ездзіць. Неверагодна прыгожы, рэнесансны такі гарадок. Сфорца гэта старажытны род італьянскі, вызначалася на прыгажосцю, энергіі, адукаванасцю Бона Сфорца. І это сучасны партрэт, мастак Павел Татарнікаў. Але ён натхняўся тымі прыжыццёвымі выявамі, як мы бачым. Яна, па сутнасці, кіравала, калі стала жонкаю Жыгімонта Старога, кіравала дзяржавай, прывяла прагрэсіўную земельную рэформу, валодала велізарнымі багаццямі, яна валодала замкамі Крамянец і Бар, это цяпер в Украіне, і валодала Кобрынскім, Рагачёўскім, Мотальскім і Пінскім такімі замкамі і землямі вакол. І калі я згадаў Рагачёў, то, конечно, згадваецца Ладдзя Роспачы Караткевіча. Вось, там Бона Сфорца, адна з гераінь, няхай не першая шэрагу, але калі на аб'язджае свае валоданні, трапляе ў Рагачоў, то Гервасій Валіваха, галоўны герой, Ладдзі Роспачы, з ёй там праводзяць ноч. Ці то з яе ініцыятывы, ці то са сваёй, ці, можа быць, з агульнай згоды. І у яе, канешне, пасля смерці Барбары, не надта складаліся стасункі з сынам, Жыгімонтам Аўгустам, і яна урэшце з'ехала в Італію і вывезла, праз 5 гадоў пасля смерці Барбары, і вывезла велізарнае багацце. Можна сказаць, абрабавала дзяржаву. Уявіце сабе, што якімі сродкамі яна валодала, калі яна змагла свайму там сваяку, іспанскаму каралю Філіпу II пазычыць 420 тысяч дукатов. Дукаты это золотые монеты. 420 тысяч золотых она пазычила ему. Я не ведаю, это невялікую краіну можна было еўрапейскую купіць, напэўна, за такія грошы. І пры яе смерці она вярнулася в Італію і праз некалькі месяцаў памерла. Існуе таксама версія, што яе і прыдворны лекар мог адправіць на той свет. Такі неадназначны след яна пакінула ў нашай гісторыі. Я хачу яшчэ на карысць Боны Сфорцы сказаць, што калі яна прыехала, калі яна выходзіла замуж за Жыгімонта Старога, яна прывезла з сабой некалькі сотняў прыдворных з Італіі. Это была эпоха рэнесансу, з ёй прыехалі музыкі, мастакі, кухары прыехалі. І пасля прыезду Боны Сфорцы нашы арыстакраты, а потым і шляхта пачала есці не толькі з ножамі і лыжкамі, але з відэльцамі, это вядомы факт. Яна прывезла розныя спецыі з Італіі, прывезла цытрусавыя, якія потым у цеплярнях тут пачалі вырошчваць і памаранчы, і цытрыны. Таксама добрыя згадваем добрым словам, таму што это ідэя рэнесансу. Таксама умацаваліся, скажам, у нашай дзяржаве, хоць і без Боны Сфорцы, Вялікае княства Літоўскае, а ў ім беларускія землі былі такім усходнім рубежом этой эпохі рэнесансу, якая разам з рэфармацыяй прадвызначыла там рух еўрапейскай цывілізацыі на некалькі стагоддзяў. Давайте глянем на тых яшчэ. Это партрэты тагачасных арыстакратак.
Вось Грызельда Сапега і Елізавета Радзівіл. Можете тут затрымаецца хай спадарня Надзея, паглядзіце іх строі, іх абліччы. Шмат гэтых партрэтаў. Гэты партрэт, калі не памыляюся, ён цяпер у калекцыі мастацкага музея беларускага, як і партрэт Грызельды Сапегі.